кошыку пад яйкамі мая маці несла гранаты партызану. Разам з намі, дзецьмі. Мне тады ішоў 4-й год, а майму брату 6-й. Нечакана, як з-пад зямлі, каля яе апынуўся паліцай. «Стой! Што несеш?» Ледзяны жах, як абцюгамі сцяў сэрца. Усё, канец. Але страх за дзяцей надаў сілы, і яна, сабраўшыся з духам, спакойна сказала: «Бачыш, яйкі нясу, каб прадаць. Будзе за што хлеба і солі купіць». Паліцай узяў некалькі яек, надбіў каменьчыкам і выпіў. Сэрца ў маці калацілася. Калі прыслужнік акупантаў капнуў глыбей, нас бы ўсіх, напэўна, закапалі ў магілу, як тую жанчыну з дзецьмі, партызанскую сувязную. Пра гэта не раз успамінала маці. На свае вочы бачыў мой сябар Александр Халадзінскі. Акупанты не дазвалялі выганяць кароў на пашу за Смілавічамі. Таму 10гадовы Сашка Халадзінскі пасвіў кароў на могілках. Плыў густы палыновы пах. Было ціха і спакойна, як нібы і вайны няма. Раптам за хаты, што стаяла пры могілках, паказаліся немец і 2 пальцая з вінтоўкамі. Яны гналі перад сабой жанчыну, якая трымала за рукі белаголовага хлопчыка ў чорных шорціках, гадоў 3, і крыху старэйшую дзяўчынку. Вецер варушыў чырвоны банцік на яе светлай галоўцы. Сашка ўпаў і, прыціскаючыся да зямлі, папоўз паміж магіл туды, куды канваіры пагналі няшчасных. Ён ужо быў сведкам расстрэлу на могілках, але такое бачыў упершыню. Карнікі паставілі жанчыну з дзецьмі на край свежавыкапанай магілы. Вочы ў жанчыны былі як невідушчыя, нібы ў мёртвай. Твар скамянеў. Дзяўчынка толькі цяпер зразумела, чаму іх сюды прывялі, і жаласна заплакала. Хлопчык жа тузаў маці за руку. «Мамка, хадзем адсюль, мне страшна!» Паўза зацягнулася. Здавалася, канваіры раздумваюць, што рабіць. «Можа, прывялі, каб напужаць? Можа, адпусцяць?» Варухнулася надзея ў Сашкі. «Не могуць жа яны забіць малых дзетак!» Са злоснай лаянкай адзін з паліцаяў падскочыў да жанчыны з дзецьмі і штуршком скінуў усіх 3 у магілу. Узяў рыдлёўку і хутка-хутка запрацаваў. Яму дапамагаў другі паліцай. Да Сашкі, які ляжаў ні жывы, ні мёртвым, даносіўся шоргат рыдлёўкі аб зямлю і дзіцячы плач. «Дзядзечка, не трэба, не трэба! Не сыпьце на галоўку пясочак!» — прасіў з магілы хлопчык. Ледзяное сэрца растала ад таго горкага плачу. Ды ў хату былі не ледзяныя, а каменнае сэрцы. Мінаюць гады, пасівелі скроні, а ў мяне з галавы не выходзіць расказ маці і сябра. І я зноў думаю, калі б паліцай капнуў глыбей у кошыку, мы б з братам, прыціскаючыся да маці, сталі б на край магілы. На белым свеце жылі 2 сяструлі, аднаго бацькі, адной матулі. А лёсак звычайна дзяліў адпаведна. Багаці багаты, а дзеткі бедны. А песня-забаўка ліга гукала, а песня спявала сваё памалу. Люлі, люлі малое, а на лето другое. Люлі, люлі нестерка, а на лето шестерка.
Сестра богатырка узяла немовлятка, малейшая тетка стала за матку. І год проходить, другий минає, дочушку маті щодня вспоминає. Як там яна у багатій хаті? Пайшла проведать дочушку маті. А вузькую стежку сльоза звужає. Прийшла ніяк маті, як тетка чужая. А частовали сито солодкою, ідуть проводить за речку тетку. А тетка просить богатую матку, малую перенесуть раскладку. Мала їй каже, а слово з докуки: мама, а у тетки чиша.